Захаваць традыцыі продкаў і перадаць наступным пакаленням жывыя старонкі сямейнай гісторыі ў Мінскай вобласці аднаўляюць традыцыі стварэння радавых маёнткаў. Так сямейную сядзібу пад Ракавым аднавілі сталічныя медыкі Валянціна і Ірына Дзюбан, далі другое жыццё хутару паблізу на Лібоцкай пушчы. На ўчастку стварылі сапраўдны жывы сямейны музей, высадзілі радавую алею, вырошчваюць рэдкія пароды дрэў і экзатычныя расліны, сярод іх гінха білова і секвоя. Вялікі дом пабудавалі выключна з прыродных матэрыялаў, драўляны зруб прывезлі з узбярэжжа Нарачы. А большую частку мэблі і ўпрыгажэнні зрабілі сваімі рукамі. Долго искали место для такого вот большого родового поместья. Мы объехали всю Минскую область. Мы любим вот такие холмистые места, как здесь у нас. И я думаю, что весь род нам помог найти это красивое место. Оказалось, что наши родственники продают вот этот вот хутор, наши дальние родственники. И, конечно, очень важна еще экологическая идея. Очень важно, кроме того, что мы сами живем на свежем воздухе и пьем чистую воду, едим чистые продукты. Очень важно, чтобы мы соблюдали вот эти все экологические принципы, приучили к ним детей. Все родители хотят детям своим дать что-то важное в жизни, оставить после себя что-то значимое. Так вот, хотелось бы, чтобы вот мы для себя поняли, что этим значимым будет чистый воздух, чистая вода и цветущая земля. Сямейныя сядзібы былі асабліва папулярныя ў 17-м стагоддзі і, як правіла, размяшчаліся ў аддаленых ад мястэчак мясцінах.